Идея – это вспышка, в образ, таки скажем. То есть белорусская национальная идея – это вот Нагорная проповедь, я правильно понимаю? Большасць гэтых феноменаў так ці інакш прыводзяць нас да Иисуса Христа, які гаворыць по-беларуску. Слушайте, а вы кто? Let my people go. И идут у светлое будущее. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. А наш сённяшні госць палітык, сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Павел Северынец. Добрый день, Павел. Добрый день. Павел, дарэчы, вы ведаеце, што вы фактычна першы палітык, якога мы запрасілі да ўдзелу ў гэтай праграме. Я зараз не кажу пра дэпутатаў былых, ну, адзін былы, другі не былы, палаты прадстаўнікоў Алена Анісім і Валерый Варанецкі, яны ўсё ж такі афіцыёз, можа, дзесьці нават прадстаўлялі. А вот з нашай дэмакратычнай супольнасці вы першы. А Зенон? Зенон Станиславович. Зенон Станиславович это не политик, это величина, это легенда, я згоден. Икона. Таму вот для вас такая... Але вы прыйшлі, я гляжу, адразу з кніжкай, і на ёй так і, в прынцыпе, напісана, што гэта кніга пра нацыянальную ідэю, то есть нацыянальная ідэя Беларусі. То есть можна сказаць адразу, што вы зараз, нават можна слоў ніякіх не гаварыць, пакладзеце кнігу і скажаце, ўсё ёсць. Усё так. Гэтая кніга была напісаная ў 2002-2003 годзе, перавыдавалася з тых пор больш 10 разоў. Е разышлося, ну, я не ведаю, больш 5000 асобнікаў толькі вось такіх папяровых і толькі па-беларуску. Яна перакладзеная на расейскую, польскую, чэшскую мовы. І гэта 200 феноменаў беларускай нацыянальнай ідэі. Калі зыходзіць з идеи, то идея – это вспышка, в образ, таки скажем, так? Мы збираем 200 самых вядомых у свете белорусских вспышек, комбинуем их у такі кубик-рубик, складаем, и у нас атрымліваецца полная картина. А полная картина такая, что большасць гэтых феноменаў так ці інакш прыводзяць нас да Иисуса Христа, які гаворыць по-беларуску. Вось гэта Иисус Христос, які гаворыць по-беларуску, на мой погляд, з'яўляецца прасцейшай у один радок формай нацыянальнай ідэі. То есть можно сказать, что самый короткий выпуск нашей программы сформуляваная уже одразу национальная идея. Абсолютно. Иисус Христос говорит по-белоруску. Абсолютно. А то есть белорусская национальная идея – это вот Нагорная проповедь, я правильно понимаю? Калі браць вот канцэнтрацыю, скажем, можна сказаць і так, Нагорная казань, але по-беларуску. У перакладзе Сёмых, у перакладзе Чарняўскага, напрыклад. Што гэта азначае? Иисус – это был первый пророк белорусской национальной идеи, она прозвучала во время Нагорной проповеди и, в общем... Не зусім так. У той час, калі Иисус хадзіў па зямлі, беларускай мовы яшчэ як такой не было, а вось калі Иисус загучаў па-беларуску, у кнігах Скарыны, падчас рэфармацыі ў 16 стагоддзі залатым для Беларусі, так? Альбо нават яшчэ раней браць, ну, скажем, это часы Ефрасіні Полацкай, вось гэта ўжо Иисус Христос гаворыць па-беларуску. Той, хто упершыню стаў на калені на беларускай зямлі, памаліўся Богу, фактычна гэта першы, як кажуць, праваднік, першы, заснавальнік, можна сказаць, нацыянальнай ідэі тут у Беларусі. Што гэта мае пад сабой, вось, ну, каб людзі маглі зразумець? Кожны з нас імкнецца ў сваім жыцці да максімальнай свабоды, праўды, справядлівасці, да ісціны, так? Фактычна, ну, любы вернік это ведае. Любы вернік ведае, што мэта чалавечага існавання – это Бог, Иисус Христос. То есть мы імкнемся да Христа ў гэтым. Таму што ён быў увасобленая праўда, увасобленая свабода, увасобленая справядлівасць. І фактычна мы ідзем да яго. А канкрэтна беларуская праўда, свабода і справядлівасць, яна фармулюецца на нашай роднай мове, якую даў нам Бог. Як сказаў Францішак Багушевіч, не пакідайце мовы нашай беларускай, бо яна святая, так? Яна ад Бога нам дадзеная. Вось гэта простая форма нацыянальнай ідэі. Иисус Христос гаворыць по-беларуску. І зараз мы рыхтуем разам са Змітром Герасімовічам, які выпускаў, вы ведаеце, разам з Владзімірам Арловым кнігу «Краіна Беларусь», грунтоўную, ілюстраваную кнігу для цэркваў «Иисус Христос гаворыць по-беларуску». 33 доказы.
И там с фотоздымками, с фактами, с лічбамі просто доказывается абсолютная большасць герояў нацыянальнай ідэі былі веруючымі, яны верылі ў Ісуса Христа як свайго Бога і збаўцу. Абсолютная большасць культурных феноменаў Беларусі – это хрысціянства. Абсолютная большасць сімвалаў. Бел, чырвон, белы сцяг, белая палатніна з крывёю укрыжаваная Христа. Пагоня – это вершнік з адкрыцця, вершнік на белым кані, пераможца, это вобраз Ісуса Христа, ну да яшчэ з крыжом Ефрасіні Полацкай. Нацыянальныя гімнікі спяваюць зараз в эміграцыі, тут, на мітынгах, на кангрэсах «Магутны Боже». «Магутны Боже» – это спеўная молитва. То есть все три символы сыходзяцца на Иисусе Христе. И беларуская нацыянальная ідэя, она унікальна хрысціянская нават у параўнанні з краінамі-суседзямі. І крыж, на якім мы знаходзімся, геапалітычны крыж, это яшчэ одно сведчанне. В принципе, вось тут, у гэтай кнізе, 600 сторонок с фактами, лічбамі, картинками про гэта, по великим рахунку про гэта. Тому что самый лепшы час Беларусі, залаты век Беларусі, это быў час, калі Беларусь найбольш верыла ў Ісуса Христа. Калі мы забывали Христа, мы знікалі як нацыя. Фактычна, вот апошнія 70 гадоў камунізму, скажем. Павел, а для тых, хто не чуе, як Христос гаворыць па-беларуску, для тых, хто не прыняў гэтую нацыянальную ідэю, для тых інквізіцыя, якая гаворыць па-беларуску? Давайте я уточню этот вопрос. В чем разница между церковью и нацией? Паміж царквой і нацыяй розніца вялікая. Царква – это супольнасць тых людзей, якія вераць у Ісуса Христа. Так? А нация? А нацыя – гэта шырэй, насамрэч. Нацыя – гэта шырэй. Нацыя – это шырэй. Але ёсць ядро, ёсць сэрца і ў нацыі. Ну, скажем, кожны паляк католік. Зараз это не так. Не кожны паляк католік. Але все ведаюць, што код, культурны код, калі вы не верыце ў Бога, назовите это просто культурным кодом. Ну, это хрысціянства. Вот моя сястра, напрыклад, яна не верыць у Ісуса Христа. Але яна прызнае, што хрысціянства з'яўляецца абсалютнай асновай беларускай культуры, беларускай літаратуры, беларускай свядомасці, беларускай гісторыі. Ну, ад гэтага нікуды не падзецца. Это тысячагадовы пласт. Прыйшло хрысціянства, з'явілася пісьменнасць, з'явілася дзяржаўнасць. Всё, і 1000 гадоў наперад. Адраджэнне Беларусі. Ну, калі ласка, в пачатку 20-го стагоддзя, там, знакамітыя ксяндзы, в канцы 20-го стагоддзя Зенон Пазняк гаворыць: «Не кілбасы, мусім шукаць а Бога». Ну, все ясно, по великим рахунку все ясно. И проблемы, якія зараз ёсць у Беларусі, як ни парадоксальна, они звязаныя з тым, што мы не верим. Мы не верим у Бога, мы не верим у сябе, мы выракаемся як Христа, так и сваёй мовы, культуры, своих продкаў. По великим рахунку это вельми страшная ситуация. И мы... Я вас правильно понял? Ага. То есть для ваш проект, ну, как вы его представляете, это когда вся нация равна церкви. Не вот зусім когда... так не будзе. Ну, понятно, что так не будет, но вы стремитесь к тому, что церковь должна поглощать собой нацию. Не так. У рэальнасці кожны чалавек сам выбірае, і ён мае абсалютна поўнае права верыць альбо не верыць. Вот это абсалютная свабода ў гэтым плане, свабодная воля, яна каштоўная, і царква павінна эту свабоду волі падтрымліваць. Мы супраць таго, каб царква атаясамлялася з дзяржавай, альбо нацыянальная ідэя атаясамлялася толькі з хрысціянствам. Так? Але ядро, ну, ёсць у арэха ядро, ёсць шкарлупа. А что является ядром христианства? Вот. Иисус Христос. Это вельми просто. Библия. Там описывается, как Иисус Христос приходил на землю. Есть 4 сведки, якія это бачили, якія это описали. Это 4 Евангелия. И там описано, что ён казаў. Мільярды людзей ва ўсім свеце на розных мовах паўтараюць гэта. Ужо прайшлі там іншыя прарокі, цары, дэспаты, хто заўгодна. Иисус Христос працягвае гаварыць на розных мовах. В Беларусі ён гаворыць па-беларуску. Калі вы зараз паглядзіце на галоўную структуру беларусізацыі ў нас у краіне, это будзе не Міністэрства адукацыі, не тэлевізія, не дзяржава. Это будзе каталіцкі касцёл. 1 мільён вернікаў з 1,5 мільёнаў каталікоў у нас моляцца і спяваюць па-беларуску. І ў мяне, напрыклад, зусім недавно прыязджаю з Вільні, ноч, беру таксоўку, каб ехаць, толькі пачынаю размаўляць па-беларуску, так і сня, што вы католік? Потому что я размаўляю по-беларуску. Не, он просто с поляком пераблытаў. Не с я поляком. Я говорю по-беларуску, и мне кажуць, вы з Польшчы? Не. Мяне спыталіся, ці я католік, а чаму? Вот католікі размаўляюць по-беларуску. В реальности это так ёсць. То есть Тадеуш Кандрусевич зараз з'яўляецца лідарам мільёна беларусаў, якія спяваюць і моляцца по-беларуску. Это основа, на якую не можа разінуць сваю пашчу нават рускі мір. Ён разумее, што ён захлынецца. Таму што калі браць апазіцыю, напрыклад, як альтэрнатыву, ну там некалькі тысячаў чалавек. І многія з іх не гавораць по-беларуску. Касцёл мэтанакіравана гэта робіць. Таму што, в прынцыпе, і Тадеуш Кандрусевич, і любы святар кваліфікаваны, ён разумее, што гэта ўсё пачынаецца з нацыянальнай ідэі.
А национальная идея в Беларуси сутностно-христианская. Як? Вот еще тогда вопрос. Извините, я буду перебивать. В церковь кто включается, с вашей точки зрения? Вы сейчас упомянули католиков. Католики – это часть церкви? Католики – это частка бачной церквы. Православные? Православные, я сам православный, это частка бачной церквы. Протестанты – это частка бачной церквы. Без питання. Але бачная церква... А иудеи? Юдеї, яны не з'яўляюцца часткай хрысціянскай царквы. Яны з'яўляюцца часткай сваёй супольнасці, якая мае непасрэдную сувязь з Бібліяй. Паводле Бібліі, калі пакаюцца юдэі, прыйдуць да Христа, это уже прыкмета апошніх часоў, тады прыйдзе антыхрыст, і другое пришествие Христа неўзабаве. И я еще хотел уточнить по поводу Христа. Чтобы мне было понятно. Мне это понятно, но чтобы всем было понятно. Есть такой итальянский философ, уже довольно старый, Поль Ваттима, известный в узких кругах. Вот. И он говорил о том, что вот в 20 веке, во второй половине 20 века, когда церкви начали пустеть, от христианства остался не Христос. От христианства осталась христианская мораль. Самое ценное, что есть в христианстве, это мораль. Вот когда ни одна религия тебе не говорит, вот, ударили по правой щеке, подставь левую, а если брат просит у тебя там пройти с ним, там, не знаю, километр, пройди с ним 2, просит тебя отдать там верхнюю одежду, отдай ему и нижнюю. Вот это такой моральный порыв, абсолютно вот такой антиэгоистичный, да, там, такой абсолютный альтруизм. Это все, что остается от христианства после Христа. Не зусім так. Ведаеце, пустили... Я просто хотел вас узнать. Вот в вашей интерпретации христианства для тех, кто не верующий во Христа. Ну, у рэальнасці, калі людзі бачаць у хрысціянстве нейкую маральную сістэму, это уже крок наперад, это уже добра. Але хрысціянства без Христа яно не працуе. Вы абсолютно правильно сказали, што церквы пусцеюць і застаецца толькі это не это Ваттима сказал. Магчыма, ён сказаў, але это пусцеюць у Европе. Зараз, напрыклад, бум у Афрыцы, бум у Лацінскай Амерыцы, бум у Кітаі хрысціянства. То есть то, як зараз наступае хрысціянства ў Кітаі, там хутка будзе больш вернікаў, чым у любой еўрапейскай краіне. Там их уже 100 мільёнаў. А вас не смущает, что бум христианства и бум веры он в странах, которые, в общем, бедные? Нічого страшного, яны прыводзяць якраз людзей до свободы и до багацця. Европа? Не просто в странах, в которых, в общем, все хорошо со всем. Ну, там, с образованием, с налогами, с безопасностью на улицах, с демократией, с возможностью переизбирать всех и вся. Вот там люди как-то вот в церковь особо не ходят, а чаще, вот как Поль Ваттима, вот Христа нет, а остается только вот такая бесконечная благотворительность по всему миру. Это даволі цікавы феномен. Ён заключаецца ў тым, што калі хрысціянства будуе, оно будуе на стагоддзі. І яго інерцыя, яна дазваляе зараз штатам альбо Еўропе, у якіх ёсць рэальныя праблемы з хрысціянскай верай, існаваць і карыстацца дабротамі, які хрысціянства прынесло. Таму што па вялікім рахунку павагу да бліжняга, павагу да жанчыны, працу, там дамоваздольнасць, просто правасвядомасць, это па вялікім рахунку прынесла і ўмацавала хрысціянства. Паглядзіце на немцаў, то есть это барбарская краіна, дзякуючы хрысціянству стала такой, якой яна стала, так, магутнай. Але ўрэшце рэшт спакусы, альбо, напрыклад, там сённяшняя адмова ад Христа, Гітлер адмовіўся ад Христа, там ён прыняў просто там нейкае акультнае вучэнне, ім займаўся. Упала Германія, рухнула. Ну, альбо зараз, там, калі церквы мяняюць там, на, не ведаю, там, на казино, рэальныя праблемы з еўрапейскай ідэнтычнасцю, з нямецкай ідэнтычнасцю, з нямецкай ідэяй. Мы уже пачынаем зараз бачыць это, все гэтыя праблемы, яны ёсць. Пачынаюць выбіраць зноўку там, з крайне правых, пачынаюць зноўку ухіляцца там, ці там, супраць мігрантаў, зноўку уздымаецца тая ж самая ідэя, якая ў свой час правяла Нямецчыну да краху. Усё гэта звязана з крызісам хрысціянства. Па вялікім рахунку в Европе адказаў на сённяшні крызіс, а еўрапейскі крызіс таксама ёсць, там кліматычны, той же самый мігранцкі там і так далей. 2. Фашызм і хрысціянства. То есть і трэба выбіраць. Калі мы не выбіраем хрысціянства, скацімся ў фашызм. Таму што іншага адказу няма проста. Вот ёсць такая форма, ёсць такая. Беларусам у гэтым сэнсе і цяжэй, і лягчэй. Цяжэй, таму што пасля як бы 70 гадоў камунізму, пасля 25 гадоў праваслаўнага атэізму, апора для вельмі многіх беларусаў, можа быць нават для большасці беларусаў, якія супраць камунізму, які быў, это якраз таки хрысціянская вера. Ну, вы памятаеце, які выбух хрысціянства у нас быў пасля таго, як рухнуў камунізм. Усе пабеглі ў царкву. Пасля трошкі там адхлынула эта хваля, засталіся тыя, хто сапраўды паверыў. З другого боку, у нас гэта все яшчэ наперадзе. То есть то, что зараз переживают Штаты и Европа, у Беларуси это еще напереди. Сидя Лукашенко, поколение 2, и мы сутыкнемся с теми же самыми питаниями. Давай еще раз вопрос и получу. А вот давайте так. Вот случилось чудо. Чудо. Ага. И вы стали президентом. Ваши первые шаги. И так, чтобы я понял, что это как-то имеет отношение к христианству.
Вот чего вы разрешите или запретите, или введете? Ну, Вот забараняць... из христианской программы. Я зразумеў, забараняць і дазваляць это, скажем так, не столькі хрысціянская парадыгма. Забараняць альбо дазваляць мае праве Бог. А чалавек я мае просто так свабоду. сказал, что Я делать? зразумеў. Першыя указы, напрыклад, яны будуць тычыцца таго, каб прывесці ў парадак асновы. То есть вызваліць палітычных вязняў, адмяніць незаконныя дэкрэты, якія просто ламаюць чалавека, там так званыя кантракты, там дэкрэты аб туніяцтве, все гэтыя петлі, якія накінулі нашы беларускага народа. Вызваленне хрысціянства это вызваленне, у тым ліку і духоўнае, і палітычнае, і культурніцкае, і всякае іншае. І безумоўна, у гэтым плане мы дадзім людзям свабоду, таму што для того, каб пабудаваць новую эканоміку, скажам, не трэба планаваць пабудаваць там 200 заводаў і запланаваць дзяржаўныя там інвестыцыі нейкія. Трэба просто даць беларусам, якія ў сваёй аснове нармальны хрысціянскі народ, працаваць. Ора эт лабора, як казалі ў сярэднявечнай Европе, маліся і працуй. Вся Европа вот працавала не як для чалавека, а як для Бога. Гэты хрысціянскі еўрапейскі код у беларусах глыбока ёсць. У залатым стагоддзі ён сфармаваўся, і стагоддзямі ён, як кажуць, захоўваўся, ён зараз яшчэ у беларусах жывы. Ну, а што тычы церкваў, напрыклад, мы не будем... Я вот еще так, для того, чтобы было вот более понятно, вот вы когда будете вот принимать свои указы, вот на какую страну вы хотели бы, чтобы Беларусь была похожа? Вот для вас есть какой-нибудь идеал там? Или время какое-нибудь? Ну, в эканамічным сэнсе это, хутчэй за ўсё, Нямецчына. Сацыяльная рынкавая эканоміка, дарэчы, там кіруе хрысціянска-дэмакратычны саюз, Ангелы Меркель, это баланс паміж рынкам і сацыяльнымі абавязкамі дзяржавы. Для нас, здаецца, это падыходзіць. Беларусы, славянскія немцы, нас это павінна прайсці. У галіне бяспекі, у галіне права, можа быць, это хутчэй англасаксонскае права, это Великобританія, Америка, напрыклад. У галіне там тэрытарыяльнай абароны это Швейцарія. Як можна так рабіць, каб народ здольны быў абараніць сваю дзяржаву? Прыйдзе Расія. Швейцарцы цудоўна паказваюць як. У іх тэрытарыяльная абарона даведзеная проста да дасканаласці. І па вялікім рахунку усе гэтыя краіны это краіны з глыбокай хрысціянскай гісторыяй. То есть тут тое, што адгукаецца у беларусаў. Я хочу завершыць там, што тычыцца церкваў, скажем, калі вось я прыйду, да што там Павел, там будзе у нас дзяржаўная царква ці што? Не. Церквам будзе дадзеная свабода казані, зараз ёсць сур'ёзныя абмежаванні на гэта. Церквам будуць аддадзеныя пустуючыя будынкі для таго, каб царква магла ладзіць там рэабілітацыйны цэнтры для наркаманаў ці для алкаголікаў, каб яна магла рабіць там хоспісы альбо дабрачынныя нейкія сталоўкі ці шпіталі. Царква з гэтым спраўляецца на парадак лепш, чым сабесы, дзе раскрадаюць дзяржаўныя грошы, прызначаныя для дапамогі там маламаёмасным альбо для рэабілітацыі. І па вялікім рахунку ва ўсім нармальным свеце, ад Амерыкі той же самай пачынаючы, церквы, менавіта церквы гэтым займаюцца. І гэта робяць бясплатна. Невялікія, можа быць, там льготы на ЖКХ, вось для гэтых самых цэнтраў, для гэтых самых хоспісаў. Все, церквы это зробяць. Это іх праца, это іх хлеб, як кажуць. Я дадам просто удакладню па тых першых кроках, якія вы зрабілі. Ну, яшчэ, як заўсёды, вы ж ведаеце, не магу не хайпаваць, поэтому... Ну, я спадзяюся, што расстрэльваць людзей нетрадыцыйнай сексуальнай арыентацыі вы не будете, але прымусовае лячэнне. Ну, вы ж казалі, што яны хворыя людзі. Забарона абортаў, гэтага чакаць. Ну, і ўвогуле, калі, скажем, адна маці там, ці адзін бацька выхоўвае дзіцё, то есть непоўная сям'я, такія сем'і будуць прызнаныя там непаўнавартаснымі? Такія сем'і будуць прызнаныя вартымі падтрымкі. Слушайте, и у меня вот еще один вопрос. Сегодня с утра я вот большой фанат эстонских газет, там на английском их много выходит. С утра была классная новость о том, что участковый врач, ну, как это называется? Ну, врач, который вот там где-то на районе сидит, он отказался, он не дал противозачаточную таблетку какой-то там семье, потому что он католик. И с его точки зрения нельзя контролировать рождаемость. Если Господь посылает ребенка, то значит он должен быть. Он отказался дать, и сейчас обсуждается, началось обсуждение, то есть как бы новость вот свежая, началось обсуждение внутри медицинского ведомства Эстонии о том, что он не имел на это права. Потому что согласно инструкции, если он должен был дать эту таблетку, и если его личные вот какие-то убеждения нарушают, велят ему нарушать медицинскую инструкцию, то он не может занимать эту должность. И он должен быть уволен. И сейчас там появится какая-то новая бюрократическая процедура, когда всех врачей они будут опрашивать. Слушайте, а вы кто?
То есть, если вы католик, то вот какие вот виды медицинских операций для вас являются запретными? Что-нибудь такое вот? Глядзіце, вы ў самую кропку потрапілі. Беларуская хрысціянская дэмакратыя ў 2014 годзе з дапамогай церкваў праз дэпутатаў так званага парламенту унесла змены ў закон об ахове здароўя. Раней у нас было 9 сацыяльных паказнікаў для абортах, то есть по 9 прычынах сацыяльных можна было абартаваць дзіця до 6 месяцаў. Это было самае ліберальнае сярод суседзяў заканадаўства. Дактары не мелі права адмовіцца ад правядзення абортаў нават па асабістых перакананнях. Вось эстонская ситуация. Мы унесли змены. Теперь засталося толькі 2 паказанні. Цяпер дактары маюць права адмовіцца і адмаўляюцца. Дарэчы, у Лагойску, напрыклад, не робяць аборты. У гарадзенскім раддоме недавно была акцыя. Не робяць аборты. І самае цікавае, праз 5 гадоў выступае намесніца міністра аховы здароўя і кажа: за гэтыя 5 гадоў, дзякуючы зменам у закон об ахове здароўя, жанчыны Беларусі нарадзілі больш 10 тысячаў дзяцей. Пакажыце, калі ласка, яшчэ одну партыю в Беларусі, якая бы уратавала 10 тысяч жыццяў у прамым сэнсе. Разумееце? То есть людзі нарадзіліся. Яны пражывуць сваё жыццё, мы будзем спадзявацца, што яны ўжо будуць жыць не пры Лукашэнку. І калі-небудзь яны даведаюцца, што яны нарадзіліся. Дзякуючы высілкам з гэтых ахвярных людзей, якія спакойна, без шуму, пра гэта даволі мала пісалі. Это было не так цікава, як там гей-парад альбо штосьці яшчэ. Уратаваныя 10 тысяч жыццяў. Вось гэта праца, гэта пазіцыя. Я вельмі ўдзячны тым людзям, якія збіралі, там было сабрана 25 тысяч подпісаў у падтрымку гэтых зменаў, удзельнічалі церквы. І гэта вынік. А по всем остальным? Подожди, я сделаю более красивым его вопрос по поводу геев. Значит, сейчас лидер, сейчас проходит праймерис у демократов в Америке. Там, знаете, да, там Питер Бутиджедж, да, известный товарищ. И, в общем, он живет в открытом браке. Предположим, что он становится президентом. Ну, не в этот раз, так в следующий. И вы становитесь президентом. И вот вы прилетаете в Вашингтон, выходит Пит, там его супруга, я не знаю, как это называется. Ваша супруга, вот как ваша... Вы ему пожмете руку, вы будете с ним общаться? Ну, ведаеце, размоў няма. Калі такая сітуацыя будзе, мне даводзілася сустракацца з адкрытымі геямі-палітыкамі. Калі гаворка не ідзе пра падтрымку, там, умоўна кажучы, гей-парадаў у Беларусі, а зрабіце там то і то і то, мы спакойна можам размаўляць. То есть, калі яны асабістыя свае перакананні пакідаюць пры сабе, скажем, мы гаворым пра справу. Гаранты бяспекі для Беларусі, так, нейкія крэдыты, напрыклад, там ці, скажем, супрацоўніцтва ў там эканамічнай сферы. Калі ласка, няма праблем. То есть я спакойна стаўлюся да гэтага ўсяго. Больш за тое, як веруючы, я просто абавязаны сведчыць гэтаму чалавеку. Я абавязаны яго не адкідаць, а старацца яго пераканаць, што ён робіць з майго пункту погляду памылку. І мне даводзілася гадзінамі размаўляць з адкрытымі геямі і лесбіянкамі на гэты конт. То есть это досвед доўгі ў жыцці. Ёсць людзі, якія ходзяць у царкву ці касцёл, перажываючы як праблему сваю гомасексуальнасць. Такія людзі ідуць па дарозе святасці. Вот я не ведаю, вытрымаў бы я гэта сам ці не. То есть, такую праблему. А яны ходзяць, яны моляцца, каб Господ іх ад гэтага збавіў. Аллилуйя. У турме вытрымаў, а ў гэтым я не ўпэўнены, што вытрымаў бы. Не, разумееце, калі б у мяне была такая праблема, я вот не ведаю, як бы я з ёй паводзіў сябе. Таму што калі ў цябе гэтая праблема ўнутры, я сабе адчуваю, што перажываюць тыя людзі. Я разумею там, чаму яны выходзяць на гей-парады, то есть ім трэба паказаць, што это нормально, доказаць усяму свету. Я лічу, што это памылкова. Слушайте, а вот будет возможность обсуждать это все в Беларуси, я имею в виду какие-нибудь диспуты, что-нибудь в медиах? Конечно, а кто забароніць? Оспоривать ваше мнение? Свобода слова. Свобода слова. Разумееце, будзе прыблізна як в Амерыцы. Там зараз нацыя надвае падзелена. І па гэтых пытаннях там просто ідзе цэлая культурная вайна. Я зараз сачу за тымі самымі праймеріс, сачу за всімі публікацыямі асноўнымі, якія там ёсць, некалькі агрэгатараў праглядаю. І ведаеце, там это реально пытанне там, блізка да нумар 1, аборты, напрыклад. Там. Это праблема, якая можа каштаваць дэмакратаў абрання. Таму што яны зараз за раннія аборты і так далей. Адкрыты гей прайграе зараз Трампу. Выйграе Сандерс, сацыяліст. Таксама праблема, каго выбіраць. Можа быць, Блумберг мільярдэр. І ў рэальнасці гэта ўсё чакае Беларусь. Алігархі, адкрытыя геі, ці сацыялісты, гэтаксама, як і хрысціянскія дэмакраты, будуць проста нормай для нармальнай дэмакратычнай Беларусі. І людзі змогуць выбіраць, за кім ім ісці.
Я просто к тому, что мы тут с Митцером журналисты, и нам главное, чтобы нам по голове не били. Мы вот у Гуркова спрашивали, будут нас бить или нет, если Гурков придет к власти. Нам-то главное, чтобы был постоянный бардак, и можно было говорить. То есть, чтобы нам не пришли, в конце, чтобы в итоге не пришла какая-нибудь форма инквизиции, неважно какая, и не сказала, ребята, вот об этих темах вообще никогда не говорите, в принципе. Насамрэч, свабода слова – это адна з прынцыпаў хрысціянскай дэмакратыі. Хрысціянская дэмакратыя – гэта дэмакратыя. Свабода слова – это тое, на чым трымаецца нармальнае грамадства. У ліку іншых свабодаў. То есть тут пытанняў няма. Ясна, што ёсць нейкія тэмы, якія забароненыя заканадаўча. Я не ведаю, там, напрыклад, педафілія. Это само сабой. А ў тым, каб абмяркоўваць штосьці, калі ласка, давайте абмяркоўваць. Ва ўсіх павінны быць аргументы. У вернікаў, у святароў, у неверуючых, у геяў. А для свободы слова у вас, почему вы считаете, что так должно быть? Это как-то основывается на Евангелии? Это основывается на Евангелии, это свобода воли. Кожному человеку Бог дае свободу воли. То есть ты маешь право грашить, ты маешь право откидать Бога. Ты будешь несці адказнасць за наступства свайго выбару, но выбор гэты ў цябе ёсць, і яго ніхто не мае права забраць. Я просто думал, вы скажете про апостола Павла, и духа не угашаете, должны быть между вами споры. Насамрэч, спрэчкі, тут ідзе гаворка ў знакамітым ягоным выслоўі, ідзе гаворка пра царкву. Да. То есть у царкве таксама могуць быць і павінныя спрэчкі. Яны па вялікім рахунку ідуць. Напрыклад, у тым же самым ХСС блоку, так, у іх 3/4 депутатаў Бундестага галасуюць супраць аднаполых шлюбаў. То есть абсалютная большасць партыі супраць. Але чвэрць партыі галасуе за. І все астатнія фракцыі практычна галасуюць за. І прымаюць гэты закон. То есть у выніку атрымаецца, што хрысціянскія дэмакраты супраць, яны кіруючая партыя, але Бундестаг прыняў закон, па якім, значит, это дазваляецца. Гэта дэмакраты. А вы бракі дазволіце такія аднаполыя? Маім перакананнем это супярэчыць. Але па вялікім рахунку я лічу, што это праблема другасная для сённяшняй Беларусі. Сёння першасная праблема, што Лукашенко павінен сысці. Першасная праблема это правесці нармальныя рэформы судова-прававой сістэмы, медыцынскага забеспячэння, пенсійнага забеспячэння, тое, што цікавіць 90 альбо нават 99% людзей. Гэта праблема, якая тычыцца значна меншай групы, яе вырашыць дэмакратычны парламент. Я перакананы, што прэзідэнт не будзе там падпісваць указы на гэты конт. Ёсць дэмакратычны парламент, выбралі сваіх прадстаўнікоў, яны падыскутавалі, прынялі рашэнне, все, это такі закон. А вот президент, вы когда будете приносить присягу, вот вы будете приносить ее на Библии или на Конституции? Вельмі можа быць, што і на Бібліі, і на Канстытуцыі, калі такая працэдура будзе усталяваная. Таму што па вялікім рахунку ў Штатах, вы ведаеце, да гэтага часу прэзідэнт кладзе руку на Біблію. Так. Павел, а калі Христос гаворыць па-беларуску, то як з моўным пытаннем? Все ж таки, мова я разумею, гэта важна, мы не один раз про это гаварылі, але для людзей вот як прасоўваць вот гэтую нацыянальную ідэю і толькі па-беларуску? Ведаеце, не трэба палохаць беларусаў беларускай мовай. Як той казаў, мы беларусы, это значит, што наша родная мова беларуская. Бог даў нам тую мову, на якой найбольш поўна і найбольш ясна выражаная ягоная ідэя пра гэтую краіну, пра Беларусь. То есть нацыянальная ідэя – это не тое, што народ думае пра сябе ў часе, а нацыянальная ідэя – это тое, што думае Бог пра гэты народ у вечнасці. І народ – это не толькі тыя, хто жывуць цяпер на гэтай тэрыторыі. Народ – это все, хто быў перад намі, і тыя, хто будуць пасля. І калі мы возьмем беларускі народ у такім плане, мы ўбачым за 1000 гадоў пераважна хрысціянаў, якія верылі ў Бога, як свайго збаўцу, якія размаўлялі па-беларуску, а не па-руску, як пакаленне цяпер, мы зразумеем, што вось гэта і ёсць народ, з якім мы, дай Бог, сустрэнемся на небёсах. То есть, калі мы будзем там, мы ўбачым, колькі рэальна беларусаў жыла на гэтай зямлі, зможам паразмаўляць там з Францішкам Скарынай альбо з Львом Сапегам. Вось гэта круто, это класна. Тады мы пабачым план Бога для Беларусі. А для іншых, хто размаўляе па-руску, ясна, што забараняць нельга. Але з другога боку, я не ўяўляю беларускую нацыянальную ідэю, выражаную па-расійску. То есть это... Але ўсё ж таки, вот вы кажаце народ беларускі, але вот калі казаць народ Беларусі, вот все ж таки мне падаецца, што нацыянальная ідэя павінна нейкім чынам, каб была прынятая народам Беларусі, а ў народ Беларусі ўходзяць і беларусы, і палякі, і літоўцы, і татары, і рускія, і рускія, і украінцы. Украінцы.
Сябры, в реальнасці все так і ёсць. 80% это тытульная нацыя беларусы. Ядро, вот мы зноў жа вяртаемся да пытання там ядра і ўсёй агульнай масы. Выключыць нікога мы не можам. Але знайсці ядро, то есть знайсці просто цэнтр, знайсці як бы цэнтр вы прыцягнення. прыходзіце да татарына беларускага, які нарадзіўся ў Беларусі, жыве ў Беларусі, але робіць намаз, ходзіць да мечеці і кажаце: Христос першае гаворыць па-беларуску. І вот што ён вам павінен адказаць? А што ён адказвае? У нас суполка ёсць у БХД, у ІУІ. Там татары спрадвеку жывуць. Суполка беларускай хрысціянскай дэмакраты. Я пытаюся, слухайце, а як вы прыйшлі ў БХД? Яны говорят: слухайце, мы у хрысціянскай краіне. Былі б мы ў мусульманскай краіне, ну, можа быць, мы ў братах-мусульманах бы зараз былі, але мы разумеем, што это хрысціянская краіна. І тое, што вы гаворыце, грунтавана на 10 запаведзях, гэта таксама, як і ў нас. І тое, чаго вы хочаце для Беларусі, это адпавядае там на 90% таму, што хочам мы. Іншых партый просто такого плану няма. Іншыя партыі просто размываюць тое, да чаго імкнецца, скажем, той же самы іслам у Каране. То есть маральныя нормы, дапамога бліжняму, запаведзі Божыя. У БХД гэта ёсць. І вось, калі ласка, суполка працуе, суполка дзейсная. Все цудоўна. Тое ж самае тычыцца, дарэчы, і атэістаў, которых у БХД ёсць. Агностыкаў, юдэяў, прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў. Тут, як сказаць, ёсць сэрца. У чалавека ёсць сэрца. Это не большая частка яго нават. Это самае сэрца. Але гэта просто цэнтр. Ну, цэнтр духоўнага жыцця яго на гэта. Может быть, там трапляе куля в сэрца, чалавек памірае там і так далей. І ўсім зразумела, што так, ну, сэрца трэба берагчы. Але вот прынялі мы нацыянальную ідэю «Христос гаворыць па-беларуску». Да чаго яна павінна нас прыйсці? Вот якой яна павінна зрабіць Беларусь? Вот якой вам бачыцца Беларусію, дзякуючы этому? Вот вы прыходзіце да трактарыста Пеці і прыносіце яму гэтую нацыянальную ідэю. Ён мне кажа: а мне з гэтага што? Вот колькі я буду зарабляць? Што ў мяне будзе ў халадзільні? Гарэлка паколькі будзе? Глядзіце, нацыянальная ідэя – это не пытанне, паколькі будзе гарэлка. Извините, я правильно вас понял? Вы придете к этому трактористу Пете и скажете, в первую очередь: Христос тебе любит, как вы... Христос цябе любіць. Христос цябе любіць. Это и будет... Это пранікае ў сэрца чалавека. Ведаеце, калі мне сказалі гэтыя словы, а сказаў мне іх Алексей Шейн, таксама вядомы пісьменнік, сябра маладого фронту на той момант. Тут-то і прапаў. Я быў проста ашарашаны. Разумееце, а я быў неверуючы. Ісус цябе любіць. Я кажу: Лёша, адкуль ты это ведаеш? Ён говорить: а Ісус усіх любіць. Вот, значит, хто вінаваты, зразумела. Нет, в реальности покаялся я на Евангелии, якое мне передал Алексей Фролов, симфоничный дирижер сённяшний. И он кальвинист, и он протестант. Слушайте, а вот такой вопрос. Вы сказали, что вы православный. Так. Значит, тогда у меня пару вопросов будет по поводу вашего православия. Так. Автокефалия нужна? Як вернік царквы я лічу, што беларуская праваслаўная царква павінна імкнуцца да самастойнасці, да большай самастойнасці, магчыма, поўнай самастойнасці. Але адначасова я разумею, што такія рашэнні прымаюцца не палітыкамі і не асобнымі вернікамі. Такія рашэнні прымаюцца саборна царквой. Хрысціянская дэмакратыя стаіць на субсідыярнасці. Это азначае, што праблемы павінны вырашацца на тым узроўні, на якім існуюць. Рашэнні павінны прымаць людзі, якія непасрэдна ўцягнуты ў гэтую супольнасць. То есть царква. Ці гатовая зараз беларуская царква да аўтакефаліі? Не. Была спроба Мінскай епархіі паслаць мітрапаліта Паўла в Москву з патрабаваннем прасіць самастойнасці. З Москвы жорсткі загад не трэба. Апостол Павел, это который сейчас, да? Митрополит Павел, так. Это который радыацыйны кранік. Который про танки. Который про танки і так далей. І вельмі многія беларускія праваслаўныя кажуць: ну няўжо не знайшлося нармальнага беларускага іерэя, які мог бы стаць прадстаятелем беларускай праваслаўнай царквы. Навошта нам прысылаюць з Москвы ці з Рязані кагосьці? Заканамернае пытанне. Ну, вырашаць гэтае пытанне царква павінна саборна. Нават прэзідэнт Беларусі, скажем, ён не можа паказаць пальцам і сказаць: гэтага там, значит, не трэба, трэба вось так і вось так. Это царква. Это значна больш старажытная вот у наших умовах установа, чым нават дзяржава. А богослужение на каком языке? Значит, у мяне у Свято-Петропавлаўскім саборы богаслужбы ёсць на беларускай мове і богаслужбы на царкоўна-славянскай. Дарэчы, у Беларусі две літургічныя мовы ў праваслаўных. Может быть, вы не ведалі, рускай мовы сярод іх няма. То есть літургію, галоўнае набажэнства, падчас якога адбываецца таемства прычасця, по-руску в Беларуси не служаць. А должны служить? Альбо по церковно-славянску, ну в России это есть, у нас этого нема. Ну, для русскоязычных. Для рускомовных там есть казань по-руску. И она в абсолютной большасці православных церквах по-руску.
На жаль, не по-беларуску. Ну і не па-царкоўна-славянску, каб людзям было зразумела, пра што ідзе гаворка. Але літургічных моваў две. І, дарэчы, беларускамоўных набажэнстваў не так і мала. Вот на Гродзеншчыне, напрыклад, ёсць цэлыя цэрквы, дзе па-беларуску, ёсць цэлы хор святароў, якія спяваюць па-беларуску, знакаміты спеў іх магутны Божа недавно там выйграў разнастайныя там прызы на міжнародных фестывалях. Это прыклад такім, якім я бачу беларускае праваславе. І да, трэцяй епархіі ў Беларусі адкрыты для іншых канфесій. Адкрытыя на пытанне самастойнасці. Вось гэта ёсць тая частка, якую нельга адкідаць і казаць, там вся, тут РПЦ, там маскоўскі патрыархат, это все адкідаем. В рэальнасці да трэцяй праваслаўных, вот па нашай інфармацыі, па тым, што мы працуем зараз, мы ж працуем з сотнямі цэркваў, па тым, што мы бачым, гэта аснова для будучай беларускай нацыянальнай церквы. И еще такой вопрос. А вот вам важно, какая именно конфессия здесь вот больше всего ходит народу туда? Ну, то есть вдруг случится так, что вот более успешным окажутся католики, и через 20 лет 5 миллионов белорусов будут посещать костелы. Или более успешным, как мне кажется, скорее всего, окажутся какие-нибудь варианты лютеран там, или кальвинистов. Да, и там... Добрае пытанне. Я вам скажу так, у этой кнізе нават спрабаваў правесці аналіз, калі Беларусі было лепш. Пры праваслаўных, пры каталіках ці пра пратэстантах, там, што ў 16 стагоддзі рэфармацыя ледзь не апанавала Беларусь. І я прыходжу да высновы, што ідэальным для Беларусі з'яўляецца гармонія, раўнаважкасць усіх трох асноўных канфесій. Тады, калі гэта атрымлівалася, мы перажывалі найвышэйшы ўзлёт нашай культуры, духоўнасці, эканомікі і так далей. В залатым веку была, умоўна кажучы, траціна самых уплывовых родаў, это былі кальвіністы, траціна каталікі, траціна праваслаўныя. І гэта абсалютна добра кладзецца на траістасць Бога, Бог Айцец, Бог Сын, Бог Дух Святы. Вот это триадзінства, оно складае такую цікавую структурную асаблівасць беларускай нацыянальнай ідэі. Мы не можам быць монаканфесійнай нацыяй. Беларусам дадзена іншае. Мы праз гэтыя розныя канфесіі адкрытыя ўсяму свету. Мы можам зразумець амерыканца, як пратэстанты. Вы, напэўна, ведаеце, наколькі там цесны абмен у пратэстанцкіх цэркваў Беларусі з амерыканскімі. Калі не ведаеце, то сюды прывозяць грошы, будуюць новыя цэрквы, многія беларусы з'язджаюць, туды вывучаюць ангельскую мову, просто там засяляюць Каліфорнію. Каталіцкі свет велізарны, больш мільярда вернікаў па ўсім свеце, Лацінская Амерыка, конечно ж, Еўропа, тыя ж самыя штаты, адкрыты нам праз касцёл, і мы можам зразумець таксама Расею, мы можам зразумець Украіну, мы можам зразумець там Егіпет і Блізкі ўсход, праз тое, што вельмі шмат у нас праваслаўных. Мы ўвогуле такі духоўны эпіцэнтр. І нездарма тут і Брэсцкая вунія заключалася, самая паспяховая хрысціянская вунія за 2000 гадоў гісторыі. Самая паспяховая. Іх там з десятак было за ўвесь час. Мільёны наступнікаў пайшлі з Берасцейскай вуніі. То есть, напрыклад, уніяты Канады, Аўстраліі або Украіны – это наступства Берасцейскай вуніі, заключанай у Беларусі. Ведаеш, у мяне перад вачыма карціна такая паўстае, калі вот ідэя нацыянальная прымаецца ўсім беларускім народам, якую прапановвае Павел Свярынец, Христос гаворыць па-беларуску, беларусы гэта прымаюць, у іх загараюцца вочы, і яны вот так вот адной вялікай такой грамадой, спяваючы толькі па-беларуску «Let my people go» і ідуць у светлае будучыня, а там стаіць бел-чырвона-белым сцягам Христос, кажа ім «Вітаю вас, шаноўныя». Царство Божие белорусское настало. Знаешь, главное, чего все боятся на самом деле, это что вот вы отрастите усы и будете как Лукашенко, только Лукашенко, он размахивал... Только больше правильно, опытно будете класть. Не. Лукашенко, он же обеими ногами стоит на таком... на ленинизме, сталинизме, но такого позднего варианта, не 20-х годов. То есть, как бы он такой из позднего Иосифа Виссарионовича, там, те работы, которые он писал после 1935 года, условно говоря. Вот. А вы будете то же самое? Нет, это не вопрос. Вот я просто говорю, чего все боятся. Вы будете то же самое, то есть тоже с усами. Вот, только... я, до речи, был с усами. Вот, да. С усами я уже был. Да, у вас будет твердое «чи», только вместо полного собрания сочинений Иосифа Виссарионовича Сталина у вас будет 4 Евангелия. Вот. И вот этого всего боятся. Этого боятся... И КДБ переименуют в Инквизицию. Добре. Сябры, в реальности, конечно, это з разряду про распятых хлопчиков. Я вот просто, сколько здесь общаюсь с людьми, все боятся вот именно только вот этого.
Добрый Я разумею, беларусам трэба перастаць баяцца. Ім трэба перастаць баяцца выходзіць Они на уже вуліцу. один раз обожглись, Не трэба. поэтому... Ну, бачыце, такого, каб апячыся на веры, ну, за апошнія, прынамсі, 100 гадоў... Слушай, давайте задам последний такой контрольный вопрос. Допустим, вот вас избрали. Так. Случилось чудо. Вот с Александром Егоровичем случилось чудо на самом деле. Кто знал, что он выберется? Случилось чудо. Свет воссиял, вы стали президентом. Потом вас переизбрали. Так. А потом заканчивается ваш второй срок. Так. Конституцию менять будете? Слухайте, па-першае, мы, уступаючую працэдуру адзінага, падпісалі пагадненне, у якім напісана, што мы абавязуемся толькі адзін прэзідэнцкі тэрмін. Калі нас выберуць, адзінага кандыдата выберуць, толькі адзін прэзідэнцкі тэрмін. Если Не народ два, попросит. не 3, неважно. Молиться Мы подписали. Не, мы подписали. Молиться будут, значит, выберут кагосьці іншае. То есть тут пераступаць праз гэта нельга. Адзін. То есть вы будете только один срок, и мы должны вам, ну, как бы не мы, я же не гражданин, как бы вот эти вот белорусы должны вам поверить, потому что вы же, для вас это, ну, нарушить ваше обещание, это все равно, что нарушить заповедь, а вы человек верующий, и это вот прям вот... Ну, я не ведаю, то есть люди могут поверить, люди могут не поверить, но ситуация такая. То есть один термин. Увогуле это пытание. То есть для вас это примерно как для еврея съесть свинину, правильно я понимаю? В реальности порушить свое слово может быть нават і страшней. Таму тут все будзе добра. Адносна ўсяго астатняга, беларусы, не бойтеся. Иисус Христос вас не покрывдзіць. Он тоже так же Северинец говорил. вас не покрывдзіць, это докладно. Александр Егорович также говорил. Александр Егорович там казаў значна больш зухавата, і он там казаў, што будзе разбирацца. Не, ну он шикарный мужчина, ему можно. Таким чынам, на заканчэнне яшчэ раз коротко, с таким поставленным голосом, як вы гэта умеете, нацыянальная ідэя ад Паўла Севярынца. Беларуская нацыянальная ідэя – гэта Иисус Христос, які гаворыць па-беларуску. Аминь. Амінь. Аллилуйя, як сказаў бы Зміцер Дашкевич. І ад нас Еўрарадыё і Сым Бальбай, крамы з нацыянальным каларытам. Вось такі кубак з такой выявай, каб вы, як гэты магутны беларускі звер, пёрлі да сваёй перамогі, да сваёй мэты. Дякую вялікі. Так, ну, а вам я подпишу книгу. Давайте. Я так думаю, что у Змітрайна ёсць. Павел Севярынец, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідея X на Єврорадіо.